Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, вам не хацелася зловіць золотую рыбку? Я быў летом на рыбалцы, але залатая рыбка мне не трапілася. Злавіліся толькі акуні і шчукі. А я аднойчы быў на зімовай рыбалцы. Бррр, холадна. Улову я не дачакаўся, таму што хутка змерз і пабег дадому грэцца. А я вось дачакалася б золотую рыбку, таму што мне вельмі хочацца згадаць жаданне. Тады рыхтуй цёплую вопратку і прылады, каб зрабіць палонку. Што не зробіш дзеля запаветнага жадання? Толькі ці захоча залатая рыбка паказвацца ў палонцы? Яна зімой плавае недзе каля дна. Ці ўвогуле адправілася кудысьці да цёплага мора. А як жа тады маё жаданне? Не магу я чакаць. Кася, прапаную звярнуцца з просьбай да нашых старых знаёмых. Хтосьці можа выканаць жаданне замест залатой рыбкі? Пра гэта я не адкажу. Але нашы знаёмыя дакладна ведаюць, дзе зараз твае рыбкі знаходзяцца. Лесік, а якіх знаёмых ты маеш на ўвазе? Баброў! Мы з Касей пазнаёміліся з імі падчас летняга падарожжа. Сапраўды, яны мне дапамогуць сустрэцца з залатой рыбкай. А мы з гледачамі з задавальненнем пазнаёмімся з бабрамі. Бобры могуць пахваліцца моцнымі і здаровымі зубамі. Яны не баяцца стаматолагаў. А ўсё таму, што бабры ласуюцца толькі самай карыснай ежай. Вітамінныя яблыкі. Тое, што трэба. Спачатку трэба добра падсілкавацца, а потым ужо і за працу брацца. З-за вялікай колькасці жалеза зубы ў іх трывалыя і маюць аранжавы колер. І пры гэтым растуць усё жыццё. Вельмі дзіўны у баброў хвост. На ім няма поўсці, а толькі скура. За такой асаблівасці у 18 стагоддзі бабра прызначылі рыбай і лічылі так доўгі час. О, нішто сабе рыбка, праўда? Унікальны хвост дапамагае бабру не толькі добра плаваць, але і зручна сядзець на сушы. Хвост быццам складное крэсла, якое гаспадар заўсёды носіць з сабой. Бобры аднолькавы час праводзяць і ў вадзе, і на сушы. Для плавання ў гэтых жывёл шмат прыстасаванняў, і перапонкі паміж пальцаў, і магчымасць самкнуць ноздры і вушныя адтуліны пад вадой. А вочы падчас нырання прыкрываюцца празрыстай плёнкай, быццам акулярамі. Бабёр цудоўны спартсмен. Ён нырае на глыбіню больш за 4 метры. І пры гэтым умее затрымліваць дыханне да 5 хвілін. Гэта траваедныя жывёлы. Кара, парасткі асіны, таполі, бярозы, вярбы – сапраўдны прысмак для бабра. Але не адмовяцца яны і ад травы, і ад жалудоў, і ад яблычка на дэсерт. Паваленае дрэва сям'я баброў старанна разрабляе. Перагрызаюць яго на некалькі частак, аддзяляюць галінкі, а потым усё гэта сплаўляюць да сваёй хаткі ці плаціны. Хаткі боброў – асобныя творы архітэктуры. Можна параўнаць іх з утульным катэджам, дзе ёсць і спальні, і кладоўкі. Уваход у сваю хатку бабры старанна абараняюць ад драпежнікаў. Дзеля гэтага ніжэй свайго пасялення яны ствараюць плаціну, якая рэгулюе ўзровень вады і не дае апускацца ніжэй уваходу ў хатку. Будуюць такія плаціны бабры вельмі хутка і заўсёды вельмі трывала і якасна. Працуе ўся сям'я, грызуць і нясуць часткі дрэва. Так што працавітасці і сяброўству баброў можна толькі пазайздросціць. Дзякуй за знаёмства. Цяпер я ведаю, хто дапаможа мне сустрэцца з залатой рыбкай. А пакуль Кася будзе звяртацца да баброў са сваёй просьбай, я прапаную паглядзець ранішні мультфільм. Ведаеце, за што мне падабаецца зіма? Напэўна, зімой мы святкуем Новы год і заўсёды атрымліваем падарункі. І не толькі за гэта я люблю зімовую пару. Напэўна, ты вельмі любіш катацца на санках, каньках, лыжах. Гэта мне, вядома, падабаецца, але штосьці я люблю яшчэ больш. Кася, сама расказвай.
Бачыш, мы с Глебом не можем отгадать твою загадку. Я вельмі люблю зіму, таму што магу красавацца ў модных рукавічках. Калі яшчэ мне гэтыя мадэлі паказваць, як не ў самы халодны час года. Сапраўды, зімой без рукавічак ці пальчатак лепш з дому не выходзіць. У мяне рукавічак столькі, і ўсе яны і цёплыя, і прыгожыя. Таму мне даводзіцца мяняць іх некалькі разоў на дзень, каб паспець пакрасавацца ў розных. А ведаеце, якая жывёла таксама любіць зіму, але пры гэтым ніколі не здымае свае рукавічкі. Пачакайце, хтосьці таксама моднік? Няўжо ў кагосьці рукавічак больш, чым у мяне? І мне вельмі цікава даведацца. Кася, не хвалюйся. Той, про каго я зараз буду расказваць, усё жыццё карыстаецца адной парай рукавічак. Гэта добра. Але каго ты маеш на ўвазе? Калі ласка, прадстаўляю вам марскую выдру калана. Калан – гэта звер, які быццам заўсёды ў рукавіцах. Значыць, яму заўсёды цёпла. З гэтым не паспрачаешся. Калану цёпла нават у халоднай вадзе. Да таго ж ён мае вельмі гібкае тулава, якое дазваляе яму лёгка мяняць напрамак руху падчас плавання. А яго лапы, рукавіцы, нагадваюць ласты, таму плавае ён вельмі хутка. А калан часцей за ўсё знаходзіцца на глыбіні ці на паверхні? Яму няма аніякай розніцы. Ён можа і нырнуць на глыбіню ў 50 метраў, а калі захоча, можа доўгі час трымацца на паверхні вады. Выглядае калан вельмі сімпатычным. Ён быццам створаны для фотаздымкаў. Сапраўды, да таго ж калан вельмі дружалюбная істота. Ён нават дазваляе людзям падыходзіць да яго зусім блізка. Каланы так міла плаваюць на спінцы. Сапраўды, жывот у іх адначасова і утульны ложак для дзетак, а калі трэба, яшчэ і зручны стол. Стол? Яны ядуць, паклаўшы ежу на жывот? І гэта ім вельмі падабаецца. А чым жа любяць ласавацца гэтыя марскія звяры ў рукавічках? Каланы любяць частавацца рыбай, малюскамі. Яшчэ яны не адмаўляюцца ад марскіх вожыкаў і крабаў. Сваю ежу яны кладуць на жывот і пачынаюць частавацца? Менавіта так. А каб зручней было пачысціць краба, калан карыстаецца каменьчыкамі рознага памеру. І стукаюць ім, пакуль не раздзеляць сваю здабычу на часткі. Цудоўна спраўляецца з гэтымі каменьчыкамі калан. Яшчэ як. У яго і лапы лоўкія, і зубы вельмі вострыя. Так што ўсё, што трапіла ў яго рукавічкі, ужо не ўцячэ. Цікава, а калан калі-небудзь выходзіць на бераг? Ці яму зручней увесь час знаходзіцца ў вадзе? Выходзіць на бераг, але не на доўгі час. Трошкі адпачне і зноў у халодную ваду. Няўжо яго шубка не мокне? Ніколі. Яго футра – сапраўдны гідракасцюм. У ім цёпла і суха. Шчыльная поўсць прапітана слоем тлушчу, які не дае вадзе пранікнуць унутр. Да яшчэ і прыгожая ў іх шубка. Так, шубкай каланам пашанцавала. А ведаеце, як засынаюць гэтыя жывёлы? Напэўна, слухаюць марскую калыханку, заплюшчваюць вочкі і засынаюць. Ці слухаюць яны калыханку, я дакладна не ведаю. Але вось перад сном каланы абавязкова бяруцца за лапы. Гэта навошта? Таму што яны добрыя сябры? Менавіта так ім спакайней. І моцная хваля не аднясе іх далёка. А маленькія каланы могуць салодка спаць у матулі на жываце. А зараз мы прапануем не засынаць, а наадварот прачнуцца. Паміргайце вочкамі і падрыхтуйцеся глядзець мультфільм. Сябры, а вы ўжо прыгожылі ёлачку? Калі не, зараз самы падыходзячы час для гэтага. Вы ведаеце, што першыя навагоднія ялінкі упрыгожвалі садавіной і пячэннем? Галоўнае не з'есці ўсё ў прыгажэнні, пакуль не пачнецца само свята. А мой самы любімы момант – гэта знаходзіць падароначкі ад Дзеда Мароза пад ёлачкай. Але колькі я не спрабавала,
Мне ніколі не ўдалося падгледзець, як у дзядулі атрымліваецца непрыкметна пакласці падаруначак. Вось у гэтым і сакрэт Деда Мороза. Сябры, дарэчы, ці ўсе напісалі ліст да дзядулі Мороза? Вось якраз будзе час і ёлачку упрыгожыць, і ліст напісаць, і яшчэ цудоўна адпачыць на канікулах. Не забывайцеся больш гуляць на свежым паветры, а менш сядзець у гаджетах. А мультфільмы глядзім толькі зранку, у дабраранку і ўвечары перад сном у калыханцы. А зараз па шматлікіх просьбах любімы мультфільм усіх дзяцей. Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! Новых адкрыццяў і пераднавагодніх цудаў. І не забывайцеся, што мы сустракаемся, як заўсёды зранку У нашым дабраранку! у